Еўрарадыё.фм. Прывітанне ўсім слухачам Еўрарадыё, прывітанне тым, хто глядзіць нас праз сацыяльныя сеткі, Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі, а таксама праз наш канал на YouTube. Мы ў жывым эфіры, і гэта не звычайны эфір, а талаковы сумесны праект Еўрарадыё і сайта talaka.org. Сёння мы абмяркоўваем дзіцячыя кніжкі, а менавіта як сабраць 3800 рублёў на кніжку «Кошык вожыка», драйверы краудфандинговой компании на Талаце. Алина Нагорная и Игорь Случак у нашей студии. Привитание, Алина. Привитание, Игорь. Добрый день. С Алиной и Игорем мы сустракаемся больш-менш часто. Драйверы, яны не только гэтай компании, але и іншых. Якая, до речі, у вас гэта краудфандинговая компания? Это четвертая компания. Так, як былі паспяховыя? Так, усе тры кампаніі былі паспяховымі. Гэта былі два канцэрты ў Слуцку, канцэрт на БНР-100 і канцэрт прысвечаны слуцкаму паўстанню. І таксама наш дапаможнік абароне мовы, які сабраў за 3 дні неабходную суму, нават больш. Ну, тут вас з дзіцячай кніжкай мы менш паспяховую кампанію назіраем. Мне здаецца, прайшло недзе тыдзень прайшоў, я так думаю. Вось, і зараз сабрана там толькі, зараз скажу, 114 рублёў, ці 3% ад неабходнай сумы. Это значыць, што дапаможнік для тых, хто абараняе беларускую мову, больш патрэбны, чым дзіцячая кніжка, Ігор? Ну, мы пакуль проста яшчэ не вельмі піарылі гэту спасылку, і вось да вас першымі прыйшлі, вось каб распавесці пра гэту кнігу, бо калі мы збіралі грошы на наш дапаможнік, тады ў Талака зачынялася праз 5 дзён, і нам было проста вельмі важна хутка сабраць. А зараз у нас ужо ёсць яшчэ 2 месяцы, і каб спакойна сабраць гэтыя грошы, і вось мы так пачалі збіраць. І сёння, дарэчы, на раніцу было толькі там, можа, рублёў 30, і вось таму, як бы, можа быць, сёння якраз уже пачалося, і людзі скидываться. У прынцыпе, хто-небудзь за эфір нават можа скінуцца, і мы пабачым вынік. Ну, было б цудоўна, конечно. Звычайна, проста вынік ад эфіраў, а вот такога вот прям, каб пасля эфіра людзі пайшлі і пачалі скідвацца, няма. Мне здаецца, што ў краудфандинговых кампаніях працуе кумулятыўны такі вынік. Калі чалавек тут чуе пра збор сродкаў, ён у выніку, да, і ахвяруе нейкія грошы. Што за кніжка? Хто распавядзе з вас пра тое, што гэта за кніжка «Кошык вожыка»? Назва мне падабаецца, але незразумела, што там унутры. Вожык, кошык. Добрая, весёлая кніжка, там будуць вершы для самых маленькіх, таксама будуць аўтарскія малюначкі, і аўтарка зараз хоча зрабіць яе больш інтэрактыўную, таму надае там магчымасць яшчэ размалёвачкі, каб дзеці маглі нешта размаляваць, і зараз працуе, каб зрабіць там некалькі заданняў практычных для дзетак. То бок гэта не будзе проста кніжка, гэта будзе яшчэ там, ну, крыху. Так, яна будзе цікавай і інтэрактыўнай. Як вы саспелі да ідэі таго, што патрэбная дзіцячая кніжка? Ну, вось, для мяне асабіста гэта неабходнасць гэтай кнігі відавочная, бо я з настаўніцкай сям'і, мае маці і бацька настаўнікі і літаратуры, і мовы. І я просто бачу нават, што ў нас просто катастрафічна не хапае дзіцячых беларускамоўных кніг, якія сапраўды простыя і вясёлыя. Наша літаратура, нават школьная праграма, напрыклад, это просто вайна, гора, слёзы, пот і кроў. А каб вось нешта такое, ну, папрасець для дзяцей, каб не сапраўды не адштурхнуць ад беларускай мовы людзей, гэта вось трэба такія менавіта кніжкі. А вось калі больш-менш такая сур'ёзная літаратура ў нас выдаецца, ось в Беларусі пішуцца раманы, новыя кнігі вершаў, то вось на дзяцей так мала, акцэнт робіцца, але ўсё ж такі будучыня беларускай мовы пачынаецца з вось дзяцей, якія будуць якраз такі носьбітамі, ім трэба як бы вось прывіваць гэта. Ну, мне здаецца, што вайна, вот кроў, пот і слёзы, яны пачынаюцца ўсё ж такі ўжо, ну, класе, ну, 5-м, спадзяюся, да? Ну, не раней за 5-й, я спадзяюся, што, да? Вось, а да таго, што чытаюць цікава вот вучні пачатковай школы.
ну, элементар, напрыклад, да, там, відаць, ёсць, ну, ведаю, што ёсць буквар клышкі, напрыклад, там вершыкі туды-сюды. Вось, што сапраўды, ну, няма чаго пачытаць. Ну так, здаецца, Аліна ж так сабой праходзіла практыку. Праходзіла практыку ў дзіцячым садочку, калі вучылася ў ВУЗе. Вось, і я там не знайшла ў гуртках беларускамоўных кніжак увогуле. Таму вось менавіта у нас ідэя асноўная гэта не толькі выдаць беларускамоўную кніжку. Вядома, што беларускамоўныя бацькі, яны дзецям, ну, знаходзяць беларускамоўныя кніжкі. А ў нас ідэя асноўная выдаць гэту кніжку і падараваць непасрэдна яе установам, каб там яны былі для дзяцей, якія, можа быць, дома гэту беларускамоўную кніжку і не пабачылі бы. Вось, каб яны маглі пабачыць, напрыклад, у сваім дзіцячым садочку. Ці там маці прывяла яго ў лікарню, і ён можа пабачыць там у лекара ці ў чарзе пакуль сядзіць. Ну, мы будзем прыдумаць розныя варыянты, як чалавек можа скарыстацца гэтай кніжачкай пасля. Ну і вось наўпрост гэтая кампанія, наколькі я разумею, мае нейкі рэгіён, вот, Случчыну, да, як мэту. Вось забеспячэнне менавіта Случчыны гэтымі кніжкамі. Так, мы хочам пачаць са Случчыны, таму што аўтарка паходзіць менавіта са Случчыны. Вось. Плюс, ну, я жыву ў Слуцку, і, напрыклад, для мяне вельмі проста распаўсюдзіць гэтыя кніжкі па установам, таму што некаторыя установы прадстаўнікоў я ўжо ведаю. Але калі мы збярэм больш сродкаў, мы ўжо будзем раіцца непасрэдна з тымі, хто ахвяраваў гэтыя сродкі. Калі яны нам скажуць канкрэтную установу, дзе не хапае кніжак, на іх погляд, то мы таксама будзем дасылаць гэтыя кніжкі ці прывозіць асабіста і туды. Ведаеце, калі звычайна беларускія літаратары, да, ці грамадскія дзеячы пачынаюць клапаціцца адсутнасцю дзіцячых кніжак у беларускіх там дзіцячых садках ці чым-небудзь такім, калі ў іх у саміх з'яўляюцца малыя дзеці. То бок яны тады пачынаюць іх выхоўваць, і раптам высвятляецца, от Андрэй Хаданович, напрыклад, да? Ён вымушаны быў проста сам пачаць пісаць дзіцячыя вершы, каб было што чытаць, здаецца, дачка у Андрэя Хадановича, наколькі я памятаю. Вось у вас шлях усё ж такі іншы нейкі, да? Так. Правакацыйнае пытанне, разумею, але іншы, да? Ну, здаецца, так. Так. Ладно, окей. Ну, і другое пытанне, чаму вы ўсё ж таки вырашылі пачаць са Случчыны? Гэта прывязка да, ну, Ігор, зразумела, Случак, да? Гэта прывязка да родных ніў, да роднай хаты, да? Таму што вы гэты рэгіён ведаеце, вы ведаеце, куды там можна занесці гэтыя кніжкі. Вот это тэставая такая вобласць, тэставы раён. Аўтарка кніжкі, гэта моя мама, вось, яна таксама са Слуцку, адпаведна, як і я, і у нас ужо быў досвед, калі мы дарвалі яе кніжкі Слуцкаму дзіцячаму дому, і гэта было вельмі класна, пазітыўна там успрынята, і вось, хочам яшчэ. Маштабаваць праект на ўсю Беларусь. Калі мы збярэм шмат сродкаў, то, канешне, гэта было круто. Просто вось гэтыя 3800 рублёў, гэта мы падлічылі мінімум, мы ўжо размаўлялі з выдавецтвамі, гэта якраз на тое, каб выдаць гэтую 1000 асобнікаў. Сама цікава, што пойдуць 3800 рублёў? Дзесьці 2600-700, не памятаю, рублёў, яны пойдуць канкрэтна на выданне кніжак 1000 асобнікаў, гэта выдаткі на выдавецтва, гэта вёрстка, друк і гэтак далей. Таксама там пэўная сума, яна ідзе ўжо на паштовыя выдаткі. Мы лічылі, колькі людзей прыкладна сярэдня можа падтрымаць праект, каб іх разаслаць, і на выдаткі на распаўсюд кніжак, там мінімальны транспарт. І таксама 500 рублёў гэта камісія талакі і камісія банкаў, якія вось звязаныя з гэтым праектам. То бок усё чэсна. Так. Okay. Вось, перакладчык, аўтары, ну, каманда наша, мы працуем, таму што мы верым, што гэта класная ідэя, і не бярэм сябе там ніякага працэнту. Слухайце, ну тут мне нават шкада, ну, в асноўным перакладчыкаў, в прынцыпе, шкада, таму што, ну, ладно, у вас ва ўсіх ідэя, Таксама ідэя. Таксама ідэя. Так. Мы прапаноўвалі перакладчыку закласці гэтыя грошы у талаку, каб на перакладчыку, але перакладчык адмовіўся ад гэтага. У прынцыпе, можна было. Вось ўсё ж такі мяне беларусы захапляюць час ад часу. Ва ўсім свеце людзі толькі і імкнуцца, каб а сваёй інтэлектуальнай працы, вот нават ты, я не ведаю, сыграл на трамбоне в каком-нибудь хите с топ-200 Билборд, но ты
будзеш рваць просто да, падмёткі, каб трапіць там в цітры ў нейкія, у спіс музыкаў і атрымаць свой там працэнцік роялціс. Да? А беларусы гатовыя. Адкуль бярэцца цікава гэты альтруізм? Ігор, можаш ты паразважаць пра гэта? Ну, як казаў філосаф Максім Гарунов, беларусы дзесьці знаходзяцца зараз на ўзроўні 18 стагоддзя, калі мы ідзем і аднаўляем беларускую мову. Вот ты, Гарунов, сустрэну і скажу, дзе беларусы зараз знаходзяцца. Ну, вось. То бок мы знаходзімся зараз на ўзроўні менавіта, калі не час зарабляць грошы, да, час аднаўляць мову. Ну, магчыма, я згодна. А ці не абмяркоўвалі вы сабраць грошы на тое, каб зрабіць які-небудзь дадатковы наклад ужо існуючай кніжкі і ну, развесці іх там па тых жа установах Случыны? Бо, ў прынцыпе, некалькі праектаў, мне здаецца, дзіцячых, хорошых было. Ты ж вершы Хадановіча, Алесь Кудрыцкі пісаў, вот я памятаю нейкую дзіцячую кніжку. Я пакуль што таксама не маю патрэбы ў дзіцячых кніжках асабістай, да, таму не магу там з назвамі, з прозвішчамі. Вось. Але ну ёсць гэтая дзіцячая. Памятаю, у дзяцінстве у мяне была кніжка «Прыгоды Мураша Ферды», што, праўда, не так добра пра яе адгукаюцца апошнім часам. Маўляў, не тое, каб яна была вельмі суперякасная, да, там, але для 90-х і то і нармальна было. Не разглядаеце вы такія кампаніі ў будучыні, ну вот, сабраць грошы, надрукаваць што-небудзь, што ўжо праверана часам? Ну, в прынцыпе, гэта цікавая ідэя, калі да нас там звернецца аўтар, каб мы яму дапамаглі ну, стварыць такую кампанію, там дзесьці пракруціць ёю ў соцсетках, то мы заўжды увогуле за любой беларускамоўны движ, і людзі, якія да нас звяртаюцца і просяць там нешта, там, напрыклад, запосціць, ці там нейкі дакумент ім скінуць у зоры, яны гэта ведаюць, што мы заўжды адгукаемся. Вось. А гэта ідэя, яна ўзнікла непасрэдна падчас камунікацыі з аўтарам, таму што аўтарка атрымала там некую прэмію, вось, і мы камунікавалі, і ну, я як чалавек, які займаюся ўсё ж такі пашырэннем беларускай мовы, я прапанавала гэту ідэю, яна з радасцю за яе ухапілася і кажа, што так, давайте створым. Ну і вось так вот з такім настроем, што давайте створым што-небудзь класнае там зробім. Мы, в прынцыпе, селі і запомнілі гэтую форму на ТЛЦ. Ну і у аўтаркі гэта ўжо не першая кніжка. Так. То бок, у прынцыпе, аўтарка таксама правераная часам. Так. Ну, і нават у Слуцку у пачатковых класах ёсць такія ўрокі эстэтыкі. Я не ведаю, ці зараз ёсць гэта ў школьнай праграме, ці няма. Было, і яе кніжкі, ну, яе сказкі, яе вершыкі нам там распавядалі. Вось. Сябры, працягнем наш талаковы эфір праз 4 хвіліны, за якія вы пачуеце кароткую песню і выпуск навінаў. Не пераключайцеся, яшчэ шмат цікавага, я спадзяюся, нас чакае. Да сустрэчы. Прагні прыгодаў. Еўрарадыё. Знает мой ангел-хранитель, со мной не успевает лекарство страха, похмелье печали. В моей прошлой жизни колокола молчали. Я над телом любви замираю скорбя. В этой новой войне каждый сам за себя. Я снова солдат, пахну мертвой землей, без шансов выжить в битве с пустотой. Отсюда, где без ветра истлели паруса, и вместо неба лишь потолки. За острый край мечты, откуда нет пути назад, но есть надежда умереть, надежда умереть не от тоски. Я люблю, когда ночь, но бегу темноты, и неоновым светом сжигаю мосты.
эскалатор под землю, невидимый рок, электрический запах в вагоне метро. И бьется в окно забытая песня воскресшей любви. Израненный вестник, снаружи ничто. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. На Віцебшчыне людзі па 4 месяцы сядзяць без заробкаў, высветліла Еўрарадыё. Працаўнікам унітарнага прадпрыемства «Галубічы» і «Яблынька» на Глыбоччыне не выплацілі заробкаў за лістапад і снежань. Пра гэта ў Фейсбуку паведаміў мясцовы жыхар Кастусь Шыталь. Людзі месяцамі сядзяць без заробкаў і баяцца скардзіцца на кіраўніцтва, бо асцерагаюцца помсты. Як паведамілі Еўрарадыё дэпартаменце дзяржаўнай інспекцыі працы, Міністэрства працы ў краіне 192 прадпрыемствы, якія парушаюць тэрміны ці парадак выплаты заробкаў. З іх амаль палова ў Віцебскай вобласці, якая лічыцца адной з найбяднейшых у краіне. Асноўнае святкаванне ўгодкаў БНР 101 дзень волі адбудзецца ў суботу 23 сакавіка ў Гародні ў Калузскім парку з 13 да 17. Там выступяць Лявон Вольскі, Зміцер Вайцюшкевіч, Крама, Давідарогу і Дзецюкі. Уваход вольны, ад'езд будзе арганізаваны з Мінска, абяцаюць арганізатары. Нагадаю, што Гродна, адна са сталіц Беларускай Народнай Рэспублікі, у Мінску ж свята з нагоды Дня волі адбудзецца ў нядзелю 24 сакавіка ў Кіеўскім скверы збора 12. 19 сакавіка на нарадзе ў Лукашэнкі абмеркавалі стан і развіццё тэлекамунікацыі і інтэрнэт-сферы ў Беларусі. Лукашенко назваў гэтую сферу перспектыўным сектарам эканомікі, поспехі якой замацуюць нашу эканамічную незалежнасць. У нашай краіне рыхтуецца хуткая нарада з удзелам IT-супольнасці, пра што паведаміў віцэ-прэм'ер Аляксандр Турчын. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Працягваецца наш жывы эфір, незвычайны эфір, а талаковы, у якім мы абмяркоўваем краўдфандынгавыя кампаніі, распачатыя на сайце talaka.org. Сёння нашы госці Ігор Случак, пакуль Аліна п'е гарбату. Гэта не таму, што у нас патрыархат. Прывітанне, Ігор. І Аліна Нагорная. Прывітанне. Гэта амаль поўная каманда праекта «Кошык вожыка». Яна збірае 3800 рублёў на дзіцячую кніжку, якая так і будзе называцца «Кошык вожыка». Перш чым мы пачнем, дакладней працягнем гэты эфір, не магу не сказаць, што яшчэ адна важная навіна адбылася літаральна ў апошнія хвіліны. Прэзідэнт Казахстана Нурсултан Назарбаев сышоў у адстаўку. Кажуць, што там адбываецца нейкая шматхадовачка чарговая, то бок калі прэзідэнт сыходзіць у адстаўку, это не значыць, што ён сыходзіць з улады. Кажуць, што ён будзе ўзначальваць Савет бяспекі, і Савет бяспекі будзе ўжо круче, чым прэзідэнт. А часовым выканаўцам абавязкаў прэзідэнта Казахстана будзе спікер Сената краіны Касым Жомарт Такаев. Вось такія навіны з далёкага Казахстана. Цяпер вяртаемся на родную Случчыну, дзе неўзабаве, калі пашанцуе, калі ўсё будзе добра з краўдфандынгавай кампаніяй, будзе распаўсюджвацца па дзіцячых установах і па лякарнях, да, Аліна, там, дзе ёсць дзеткі, карацей, там, дзе яны бываюць і могуць пачытаць кніжку, будзе распаўсюджвацца кніжка «Кошык вожыка». Ўсё ж такі, гэта вот кніжка якая па сутнасці сваёй? Гэта азбука, да? Ці гэта кніжка з прыгодамі нечымі, да? Ці з казкамі, да? Ёсць там сюжэт які-небудзь, да? Як яна складаецца? З чаго? Гэта вершыкі пра сітуацыю, цікавыя сітуацыі, якія могуць трапіць дзеці, але гэта вершыкі больш пра жывёл. Вось. Гэта проста такая будзе аналогія. Жывёл з дзяцей, і яны трапляюць у нейкія сітуацыі. Так, ну пра розныя цікавыя сітуацыі. Напрыклад, вось ёсць, калі вы паглядзіце праект на ТЛЦ, там ёсць два вершыка, як малюначкі, яны там, ну, іх можна там проста прачытаць, гэта ўжо будуць две гатовыя староначкі кніжкі. Вось, і таксама там будуць інтэрактыўныя заданні,
і размалёвачкі. Да, яны не будуць звязаныя паміж сабой там нейкім скразным сюжэтам, да, гэта просто такія Гэтым займаецца аўтар. Я, в прынцыпе, думаю, што яна будзе звязваць. Размалёвачкі недакладна будзе звязваць сюжэтам, а вось наконт заданняў я яшчэ не ведаю, бо мы яшчэ іх не бачылі. Ну, яна як зараз распрацоўвае. Значыцца, у працэсе. Так, вершыкі ёсць, асноўныя ілюстрацыі ёсць, і зараз вось ідзе праца над заданнямі. Над заданнямі і праца ілюстратара. Ну, ілюстратор гэта ёсць аўтар верша. Аўтар ілюстратор. У адной асобе. Так. Коль ужо мы вярнуліся на Талаку, да, і загаварылі пра яе сайт, вось у раздзеле «О праекце» мы, нагадаю, можам знайсці нейкае дэталёвае апісанне праекта, і якраз вось тыя вершыкі, пра якія зараз сказала Аліна. Іншыя раздзелы, ну, тут адзін раздзел для наведнікаў, гэта збор сродкаў, да, а на старонцы з аглядам мы можам знайсці падарункі. Да, якія падарункі каманда кампаніі абяцае людзям. Я бачу, што у вас тут ёсць 2 віда падарункаў. Так, у прынцыпе, да? 3 віда. 3 віда падарункаў. Да, у залежнасці ад кошту. І, напрыклад, кніжка ў падарунак будзе давацца за 7, за 10, за 15, за 20, і за 20, і за 25, за 30, і за 40. Карці, за абсалютна розныя ахвяраванні, да 50 рублёў. Вось чаму аднолькавы падарунак за розную колькасць грошай? Ну, тому што, в прынцыпе, чалавек, які захоча падтрымаць большай сумай гэты праект, ён гэта зробіць не толькі для таго, ну, як мне падаецца, і гэта з дапаможнікам абароны мовы мы праходзілі, каб атрымаць асобнік, а таму, што гэта такі грамадскі чын. Вось. Тым, што чалавек падтрымае гэты праект, ён дае магчымасць дзецям і іншым людзям, ну, там, людзям, якія працуюць ва ўстановах, каб яны маглі гэтыя кніжкі да дзяцей данесці, атрымаць гэтыя асобнікі. Вось, таму вось мы уключылі розныя сумы і аднолькавы падарунак, таму што чалавек, якога будзе жаданне гэта падтрымаць, ён гэта зразумее. То бок, каб чалавек вызначаў памер ахвяравання, не сыходзячы з таго, які прыз яму там хочацца атрымаць больш ці менш, да, а сыходзячы з таго, проста колькі ён гатовы на справу добрую выкласці. Якія яшчэ там ёсць варыянты ігар? Ад 75 рублёў з'яўляецца. Там можна паставіць сваё імя, ўжо ў кніжкі будзе імя ахвярадаўца, якія найбольшыя сродкі будуць уносіць. І яшчэ там будзе магчымасць для тых, хто ўжо пачынае свой унёсак рабіць ад 500 рублёў, мы можам на вокладку паставіць лагатып бренда альбо кампаніі, альбо Еўрарадыё таксама, калі захоча падтрымаць. Правакацыя. Ну, трэба кінуць кліч сярод журналістаў, хлопцы, дзяўчаты. Асабліва сярод тых, у кого дзеткі ёсць. Мне здаецца, якраз такі можна, у нас ёсць такія, ось, якраз такі можна назбіраць. Ну, калі можа тут Еўрарадыё, то можна за 400. Зніжка. Неблагая зніжка 20%. Значыцца, 3 варыянты. Гэта проста кніжка, гэта кніжка і вашае імя ў кнізе, і гэта кніжка, імя і лагатып кампаніі, якая падтрымае праект. Ну, і калі дадаць, то калі у нас будзе яшчэ вольны наклад, то мы можам дасылаць і больш асобнікаў для тых людзей, хто падтрымлівае. Таксама, калі такая патрэба ёсць. Дарэчы, робіць, ведаеш, яшчэ як. Напрыклад, там 3 асобнікі па кошце 2, да, каб стымуляваць чалавека, ну, вот уже менавіта рынкавае стымуляванне, да, вось, але, ну, магчыма, гэта ўсё ж такі працуе. У вас ад пачатку такі падход, все працуюць бясплатна, вось, кніжку не прадаем, а раздаем, вось, і ніякіх дадатковых матэрыяльных стымулаў няма, толькі вот вы верыце ў шчырасць беларусаў, такую адкрытасць. Просто кепскія бізнесоўцы. Будем спадзявацца, што наша тактыка і стратэгіі будуць. Ну, у прынцыпе, улічваючы, што у вас за спінай 3 паспяховыя краудфандынгавыя кампаніі, гэта не так ужо і безнадзейна выглядае. Ну, будем спадзявацца, так. Вось, але ўсё роўна. Мне, ну, так, гэта крыху чуць дзіўнавата. Але добра, што гэта можа адбыцца. Ведаеце, што, сябры, мне здаецца, што з усіх бакоў мы ўжо гэтую краудфандынгавую кампанію і так, і гэтак, і нават пра Назарбаева пагутарылі. Мне здаецца, што не засталося нічога. Хіба што вот можна у вас ужо спрасіць, ці запланаваныя якія-небудзь яшчэ
ўжо мерапрыемствы, прэзентацыі. Вот просто падзяліцеся сваім досведам, да? Можа мінулым, а можа тым, што вы ўжо зараз запланавалі ў гэтай кампаніі, да? Як прыцягваць увагу да сваёй краудфандынгавай кампаніі, дзе пра яе казаць, не ведаю, можа хадзіць да кіраўнікоў там буйных кампаній, там вот што вы рабілі, каб дасягнуць поспеху раней? Ігор, Ігор. Раней мы просто все пашыралі пра свае сацыяльныя сеткі, асабліва такіх спецыфічных захадаў не рабілі. Але з гэтай кнігай мы ўсё ж такі спадзяемся, што падтрымаюць буйныя вытворцы альбо кампаніі, якія ўсё ж такі нясуць нейкі сацыяльны, ведаюць, што такое сацыяльная значнасць беларускай мовы. Напрыклад, некаторыя кампаніі заяўляюць, той жа Вілком кажа, што яны сацыяльна значаць беларускай мовы, як бы такі сацыяльная нагрузка, ці як нешта такое. Можа, не трэба было нават пачынаць кампанію, можна проста было пайсці ў Вілком і сказаць, у нас тут вот такі праект класны. З нас ваш лагатып вялікі на вокладку, а з вас 3800 рублёў. Ну, мы таксама хочам праверыць, ці запатрабавана гэта грамадствам беларускамоўная літаратура, бо ўсе кажуць, што у нас яе не хапае, што ўсе праблемы, можа быць, ці гатовы людзі праблемы вырашаць, а не толькі казаць пра іх. А ўвогуле, як вы лічыце, это ж не вельмі нармальная сітуацыя, што чалавек, які хоча, каб што-небудзь з'явілася, напрыклад, беларускамоўнае, да, побач з ім, там, ці ў яго раёне, ён мусіць сам гэта рабіць. Мне здаецца, што ў іншых краінах все ж таки это працуе крыху па-іншаму. Падключаюцца нейкія дзяржаўныя установы, да, калі не хапае там такіх-то кніжак, робяцца нейкія, не ведаю, запыты, да, і вот дзяржава рэагуе на запыт і, не ведаю, аднекуль бярэ у сябе беларускамоўныя кніжкі, іх вязе туды. А ў нас вот так, типа, ты сам мусіш все зрабіць беларускамоўнае навокал сябе. В прынцыпе, так і ёсць. Канешне, гэта ненармальна. Дзяржава павінна, калі дзяржава ў сваёй канстытуцыі піша, што дзяржаўнымі мовамі з'яўляюцца беларуская і руская мовы, то, канешне, яна павінна гэта рэалізоўваць. Тое, што напісана. Тым больш, што канстытуцыя з'яўляецца галоўным законам Рэспублікі Беларусь. А дзень канстытуцыі у нас быў 4 дні таму. Мы маем, што маем, вось, і цудоўна ведаем, бо займаемся абаронай моўных правоў, як некаторыя дзяржаўныя органы абараняюць тыя моўныя правы. Таму, в прынцыпе, тут такая сітуацыя, што часам сам праяўляеш ініцыятыву, каб дзесьці з'явілася беларуская мова. Часам, калі хочаш беларускамоўную кніжку, то сам гэтую кніжку па сутнасці і ініцыюеш, пішаш. Часам, калі ты хочаш, каб з'явілася шыльдачка на беларускай мове, ты сам пішаш там звароты, ці збіраеш подпісы. І, в прынцыпе, яно працуе, і добра, што ў нас там ёсць пэўныя перамогі, і гэта атрымліваецца. А не шкадуеце вы, так, што выдаем. Так і жыццё пройдзе за змаганне за беларускамоўныя кніжкі, шыльдачкі, а пасля будзем усе паміраць пра Лукашэнку. Беларуская мова, дзе была, там і застанецца. І жыццё прайшло ўсё дарма. Не, мы ўсё ж такі верым, што пры нашым жыцці яшчэ, і спадзяюся, калі мы будзем яшчэ не ў деменцыі, разумець, што беларусізацыя сапраўды адбываецца, што она будзе. А зараз у нас в Беларусі жорсткая русифікацыя перайшла на мяккую русифікацыю, што раней дзяржава глушыла ўсё беларускамоўнае, што ішло знізу, то зараз она нам хоць бы не перашкаджае рабіць гэту талаку, спадзяюся, не будзе перашкаджаць, а хацелася бы, каб яна ўсё ж такі дзяржава далучылася і да талакі, і наогул, магла дапамагчы, канешне, а магла бы гэта і зрабіць яшчэ на дзяржаўным уровні, не тое, што ўсё, што зараз беларускае адбываецца, то ўсё дзякуючы людзям. Людзі выдаюць кніжкі, людзі адкрываюць такія беларускаарыентаваныя крамы, людзі перакладаюць сваімі сіламі фільмы. Але з іншага боку, такім чынам мы дэманструем, што гэта нам трэба. Гэта трэба людзям. І калі людзі не могуць упэўніць гэтым дзяржавы, яны нават настолькі гэтым трэба, што яны самі гэта ўсё і робяць. Дарэчы, вось Ігор сказаў, што пра мяккую беларусізацыю і жорсткую русифікацыю. Не, я сказаў пра жорсткую русифікацыю і мяккую русифікацыю. І мяккую русифікацыю. Мне здаецца, што можна якраз зараз напрыканцы нашай размовы прарэкламаваць падзею, якая адбудзецца паслязаўтра. Хто прарэкламуе падзею? Будзе якраз такая дыскусія паміж Ігорам Случакам і
Вадзімам Мажэйкам, да. І я так разумею, што Ігар будзе выступаць з гледзяшча таго, што ў нас ніякай мягкай беларусіфікацыі не адбываецца, адбываецца мягкая русіфікацыя, да? Так. Вось, а Вадзім ўсё ж такі прыхільнік таго, што назіраецца нейкая адліга ў дачыненні да беларускай мовы і да беларускай культуры. Дзе гэта ўсё адбудзецца? Давайте распавядзем. Гэта адбудзецца 21 сакавіка ў гэты чацверак на пляцоўцы тэрыторыі правоў Ложанская 16, і калі ласка прыходзьце, мы думаем, што гэта будуць гарачыя дэбаты і будзе вельмі цікава. Ложанская 16. Гэта станцыя метро Уручча, і там трэба яшчэ прайсці крыху по вуліцы Ложанскай, да, это, конечно, за Мінскай кальцавой, але тым не менш, гэта яшчэ Мінск. Вось, а ўваход вольны, рэгістравацца не трэба. Не трэба, ўваход вольны, рэгістравацца не трэба, асабліва, калі у вас ёсць нейкія думкі, я так думаю, пра тое, што ж у нас адбываецца. Беларусізацыя з людзьмі, якія самі мусяць пісаць і выдаваць кніжкі па-беларуску, калі ім хочацца бачыць і мець кніжкі па-беларуску, ці ўсё ж такі русіфікацыя, можна завітаць туды і паспрачацца ўсім разам. Нагадаю, крыху мы сышлі ад тэмы, для якой мы сёння, в прынцыпе, тут сабрались за гэтым круглым сталом. Абмяркоўвалі мы ў сённяшнім талаковым эфіры краудфандынгавую кампанію з нагоды кніжкі «Кошык вожыка», на якую Ігар Случак і Аліна Нагорная збіраюць 3800 рублёў. Пасля выдання кніжка будзе перададзеная дзіцячым установам ці установам, звязанымі з дзецьмі ў Слуцку і Слуцкім раёне. А калі ўсё будзе вельмі паспяхова, калі мы збярэм на гэтую кніжку шмат грошай, мы маштабіруем гэты праект настолькі, наколькі атрымаецца. Дзякуй, Аліна, дзякуй, Ігар. Спасылку на краудфандынгавую кампанію вы натуральна знойдзеце на сайце Еўрарадыё на старонцы гэтага эфіру і без праблем знойдзеце на сайце talaka.org. На гэтым я, Павел Свердлоў, таксама з вами развітаюся. Да пабачэння.